прыміце. Вітае вас, крынічанька, сябры. Мы славім песні нашу родную зямліцу, квітнеце багацеце назаўжды. Добрый дзень, паважаныя сябры. Сёння мы сабраліся, каб загукаць нашу дарагую госцейку, вясну-красну. Прыход вясны ва ўсе часы быў чаканым і жаданым у народзе. Абуджэнне зямлі і прыроды, прыход цяпла. Усё гэта дапамагае чалавеку набрацца неўміручай сілы і энергіі на ўвесь працоўны год. І таму вясну гукалі, клікалі з масленкі аж да Вялікадня, пакуль аратыя не выходзілі ў поле. А калі выдаваліся цёплыя дзянёчкі, мясцовыя дзяўчаты ішлі на ўзгоркі, на ўзвышша і адтуль гукалі і клікалі вясну. А таксама вешалі на галінкі дрэў самаробныя птушачкі і загадвалі жаданні пра вясну і пра каханне. А каб вясна хутчэй наступіла, мы будзем клікаць яе. Благослови, маці, вясну заклікаці, зіму замыкаці, лета сустракаці. Прыйдзі вясна, прыйдзі красна. Прыйдзі вясна, прыйдзі красна. Вы мяне гукалі, вы мяне чакалі, і я прыйшла. Здароўе і радасць вам прынесла. А каб вясна хутчэй нас сагравала ласкавым сонейкам, нашы жанчынкі ўпрыгожаць веснавое дрэва і загадаюць жаданні пра вясну і пра каханне. Калі ласка. Прайшлі гады. Ой, бяроза,
Полетіла б ласкавая сонейка і ў дзень нянасны. Няхай жаданні збудуцца ўсе, а карацей жадаем вам здароўя і шчасця. Озернися, по лугах, полях проляціся. Уже сонейка рано устала, і нам Юр'єйка обвіщала. Нехай дождичек поливає, значить бить урожаю. Как урожайним було поле, то буде й пишний каравай. Няхай щасливой буде доля і квітнеє родний край. На зеленую травицу, на лен, на пшеницу, на усякую пашницу.
заўсёды азначалася ў народзе з даўніх часоў. У гэты дзень не працавалі. Таксама пасля доўгай зімы выганялі каровак на пашу і казалі: «Юр'я прыйшла, кароўка травічку знайшла». А яшчэ прыкмячалі, які будзе будучы ўраджай. Калі дожджык на Юр'я, то будзе хлеб і уголь тая. Дзе Юр'я хадзіла, там наша жыта радзіла, а дзе Юр'я юравала, там пшанічка красавала. Мы вас будем частовать духмяным караваем и на долгие годы здоровья вам жадаем. Хлеб на столе, глоток воды з кринички і кришечку з нябес тепла. І дякую Богу, буде стежка, якою ми зовем стежинка до житла.